гуляць у гэтую гульню. Добрага ранку усім глядачам, добрага ранка. Кася, а хто тебе звязаў? Пірат, бо я ўсходняя прыгажуня, а ён мяне ў палон захапіў. І доўга табе яшчэ ў гэтым палоне сядзець? Ой, пакуль выкуп за мяне не дадуць. Але калі сказаць па праўдзе, Маргоша, надакучыла мне гэтая гульня. Дык у чым справа? Давай я тебе развяжу. Давай. Стоять! Руки вгору! Хочешь и ты у полон? Лесик, Кася болей не хоча гуляць, давай яе вызвалім. Не чапать вяроўку! Кому кажу? Лесик. Па-першае, я вам не лесик. Я Джек Доўгае вуха. А па-другое, без выкупа не ўбачыць усходняя прынцэса волі, як сваіх вушэй. Можа, хопіць ужо, а? Нічога не хопіць. Выкуп давайте. І які выкуп ты хочаш? Ну, Мороженое падыдзе. мороженое? Покажи. Так. Вось. Ну, добра. Давай свое мороженое. А то я горача, мне ажно мозги закипаюць. Ой. Так. Вызваляй мяне хутчэй. Слухайте, а давайте скажем, што мяне не Маргоша, а які-небудзь усходні прынц з палону выратаваў, добра? Ну, Кася, ты ў сваім рэпертуары. Усё, ты на волі, усходняя прыгажуня. Ура! Дзякуй! Будзем мороженым частавацца. Придумала. Мороженое мое. Лесик, а ці не занадта табе аднаму ажно 3 порцыі? Выходзь з вобраза пірата, пагулялі і досыць. А добры з мяне пірат атрымаўся. Як сапраўдны. Я стараўся. Давайте ўжо мороженое есть. Давайте, я ж не скнара. Будем холодненьким ласавацца і мультик глядзець. Ага. Каша асабліва карысная дзецям. Гэта я ведаю, і нашы гледачы таксама. Люблю я яе есць асабліва з разынкамі ці арэшкамі. Стоп! Замры і не варушыся. Не варушыся, я кажу. Лесик, а ты за кім бегаеш і з кім размаўляеш? Эх, поляцела. Хто паляцеў? Дымуха. А ты што, муху здымаеш? Так, хутка ж лета, і мы з вами ў паход пойдзем. Вось я і трэніруюся. Тренируешься мух фотографовать? Ну ты и придумал. Не смейцеся! Я ў паходзе хачу розным жучкам, павучкам фотосесію наладзіць. Адным словам, макраздымкі буду рабіць. Так прыгожа атрымліваецца, я ў інтэрнэце бачу. Нібы сапраўдныя карціны. Ой, не выдумляй. Хіба могуць мухи, павуки прыгожымі быць? Не верыце? Не. А я вам зараз пакажу. Макрамір, дзяўчынкі, такі прыгожы і незвычайны, калі на яго вокам мастака глядзець. Так дзе там мой камп'ютар? Так. Вось ён. Так, зараз самі ўбачыце. Ух ты! Неверагодная прыгажосць! А я вам што казаў? А я б у Афрыку злятала. Можна зубастых кракадзілаў паздымаць. Там столькі цікавага. Ага, у Афрыцы питоны, у Афрыцы гориллы. У Афрыцы вялікія злыя кракадзілы. Не ходите, дети, у Африку гулять. Дарэчы, хадзіць можна, толькі з дарослымі. Ага. Наогул, сябры, заўсёды неабходна быць асцярожнымі, асабліва ў незнаёмых мясцінах. Так, а то я можа здарыцца, як з адным качанём у мульціку. Я нешта не прыпамінаю, аб кім ты гаворыш. Зараз успомніш. Як думаеш, мне якую сукеночку апрануць? Можа, вось гэтую? Яна вельмі да тваіх вачэй пасуе. Кася, Маргоша, вы куды збіраецеся? У тэатр? Усю шафу ў добраранак перанеслі. А ты сам здагадайся.
Може, рихтуєтеся до нового подорожжя? Ага, добре було б за мяжу поїхати. Але на що вам у подорожжі стільки одежі? Лесик, няўжо не зразумела. Мы дзяўчынкі, а дзяўчынкі заўсёды прыгожымі хочуць выглядаць. А не хочаш, Кася, вось гэты сарафанчык памерыць? Давай. Як жа добра, што вешалкі існуюць. Адзежа на іх у добрым стане захоўваецца. І не кажы, правда, Лесик? Слухайте, а мы ж не подвялі вынікі разважалкі якраз пра вешалку ў шафе. Ну, нарэшце здагадаўся, чаму мы вешалкі ў добраранак прынеслі. Дык вы гэта спецыяльна. Вядома, сябры, памятаеце, у адной з нашых папярэдніх праграм гучала вось такая разважалка. Это есть у каждого дома. Она состоит из дерева или из пластика и пользуются ей все. Чаще всего мама. Этот предмет нужен для того, чтобы люди были аккуратны, и он находится в шкафу. На него вешают платье, рубашка, брюки. І ўсе гледачы здагадаліся, пра якую карысную рэч разважаў хлопчык. Гэта вядомая вешалка. Адразу пасля праграмы вы нам столькі лістоў даслалі. Мы падумалі і вырашылі пераможцамі вызначыць тых дзяўчынак і хлопчыкаў, лісты якіх прыйшлі да нас першымі. А зараз, увага, называем іх імёны. Олег Родниченко со Слонима и Лизочка Мелехина з аграгарадка Заозерье Нясвіжскага району. Марына Хоміч з вёскі Бракова Магілёўскай вобласці і Яўген Грыбоўскі з Чаўсаў, які ажно 4 рознакаляровыя вешалкі нам намаляваў. Яўген разом со сваім маленькім братиком Павлом з захапленнем кожную раніцу глядзяць нашу праграму. Нам гэта вельмі прыемна. Хлопчыкі упершыню прынялі ўдзел у конкурсе і адразу перамаглі. Малайцы! Спадзяемся, вы і надалей будзеце актыўнымі удзельнікамі нашых віктарын. Чакаем ад вас новых лістоў і малюнкаў. А вы чакайце ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікія прызы. Чуеце? Гэта, пэўна, новы разумнік на сувязі. А можа, разумніца? Зараз паглядзім. Зараз даведаемся. Так, хутчэй. Бягу. Так. О, привітанне! Привет, меня зовут Слышь Люба. Хочу передать привет своей лучшей подруге Маше Хоременковой из моего класса. Ну что, все отгадайте загадку? Бусы красные висят, из кустов на нас глядят. Очень любят эти бусы. Дети, птицы и медведи. Ну что, отгадали? Ой, з якім бы задавальненнем я гэтыя пацеркі паела б зараз. Ням-ням-ням. Катя, маўчы. Прапаную нашим гледачам падумаць і даць адказ на Насціну загадку. Ну добра, няхай, я толькі за. Сябры, і не проста напішыце ў добраранак, але і малюнкі з правільным адказам намалюйце. Такія ў нас правілы. Пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А цяпер для тых, хто яшчэ не ведае нашы адрасы, мы іх нагадваем. Паштовы 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. Будзем з нецярплівасцю чакаць вашых пісьмаў. А зараз адпраўляемся шукаць скарб. О, Які яшчэ скарб? Што ты зноў прыдумаў? Мультыплікацыйны. Разам з джинглікамі. гэта цудоўненька. Лето, я так мару про вандроўкі. І я. Пра іх усе дзеці мараць. А можна пасля вандровак свае ўспаміны намаляваць. Правільна, так у кожнага будзе развівацца талент мастака. Глядзіш, і новыя шагалы з кагосьці атрымаюцца. Ой, які ты разумны, Лесик. А я затое назіральная і непаседлівая. І ўсім такімі раю быць. Вось. Сябры, а на сёння мы развітваемся з вами. Але раніцай мы зноў убачымся, каб павесяліцца і зарадзіць вас добрым настроем на ўвесь дзень. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку!
Спадзяюся, будуць усе. Глядзіце ў мяне, не праспіце.